Один, два, три. Фу. Паспрабую яшчэ разочак. Один, два, три, чатыры. Нешта нічога не атрымліваецца. Один, два, три, чатыры, пять. Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Буслік. Ой, прывітанне, Яночка. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Так, 3, 4, 5, 6. Буслік, а што гэта ты падлічваеш? Ой, гэта ў мяне трэніроўка. Ды час ужо позні для такіх актыўных трэніровак. Ты так крыльцамі размахваеш, што вецер у пакоі з'явіўся. Вецер гэта тое, што трэба. Не трэба нам у пакоі ніякага ветру. У мяне ад яго адразу прычоска раскудлацілася. Яночка, прабач, калі ласка, за прычоску, але мне трэба трэніраваць свае крылы. А што за мяне так? Хочаш, каб у цябе мускулы былі? Да мускулаў мне яшчэ трэніравацца, але я буду старацца. Буслік, я ўсё роўна не вельмі разумею. Навошта табе так рэзка спатрэбіліся мускулы? Я доўга думаў і вырашыў. Ух ты! Слухаю уважліва. Адпраўлюся ў вырай. А ёячкі, Буслік! Я птушка ці не? Птушка! Дык вось, у мяне не так шмат часу. Хуценька патрэніруюся, моцы набяру і адпраўлюся ў палёт. У палёт за моры ды акіяны? Ну так, усе мае сваякі-буслікі так адпраўляюцца ўвосень. Буслік, пачакай. Значыць, зараз ты адправішся ў далёкае падарожжа. Вернешся калі? Вясной, калі снег растае. І значыць, мы так доўга будзем без цябе? А я без вас. Але я буду тэлефанаваць вам і лісты адпраўляць. Прыдумаў ты, сябар. Так доўга без нашага маленькага Бусліка быць немагчыма. Мне захацелася адчуць сябе сапраўднай дарослай птушкай, свае сілы праверыць. Слухай, дарослая птушка, а ты да далёкага падарожжа падрыхтаваўся? Узяў цёплую вопратку, цацкі, кніжкі, прысмакі любімыя? Ой, не, я толькі трэніраваўся. А гэта ж самае галоўнае. Вопратка па надвор'і. Часу мала, але я табе дапамагу. Кропка, коска, абзац, абзац. Ой, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Яночка і Буслік. Прывітанне, коска. Добрый вечер, сяброўка. Ой, як добра, што ты прыйшла. Будзем разам Бусліка ў вырай збіраць. Ён настроіўся на доўгі палёт, але зусім да яго не падрыхтаваўся. Ой, у вырай Бусліка. Косачка, давай не будзем ойкаць ды ўздыхаць. Давай малога збіраць. Дзяўчынкі, да не хвалюйцеся вы так. Я вось патрэніруюся, і ў мяне ўсё атрымаецца. Буслічак, ты ж ніколі без нас не быў у далёкім падарожжы, таму трэба ўсё прадугледзець. Я прынесла сумку для цёплага адзення. Ой, это ж колькі ты кліматычных паясоў праляціш. Якіх такіх паясоў? Ды кліматычных. Гэта значыць, што будзе і холадна, і дажджліва, і спякотна. Яночка пабегла за цёплым адзеннем, а я падрыхтую ўсё для афрыканскай спёкі. Ой, я і не думаў, што столькі мітусні. Трымай! Ой, яшчэ трэба ўзяць вялікую сумку, каб туды твае любімыя цацкі ўмясціліся. Ой, мне б толькі зайчаня ўзяць, машынку, пазл. Піжаму зусім забылася. О, трэба некалькі ўзяць. Ой, і кніжкі, куды ж без іх? Яночка? Ой, Буслік, чакай нас. Ух ты! Цяжкія якія! Іх нават не падняць!
Вось буслік. Ой, ой, Оп, гэта табе спатрэбіцца ў выраі. Ой, а як жа мне ўсё гэта узяць? Я нават падняць не магу, а мне яшчэ ляцець з гэтым трэба. ой, а яшчэ прысмакі. Без іх мы цябе не адпусцім. Слухайте, дзяўчынкі, я ўжо прызвычаюся частавацца прысмакамі разам з вамі. І мы любім частавацца, чай піць, нецікавымі гісторыямі абменьвацца. А можа вы са мной у выры адправіцеся? 1, 2, 3, 4. Буслічак, на птушак мы не вельмі падобныя. Нават калі мы будзем вельмі прыгожа рукамі размахваць. Ды як калыханка без нас. Дзяўчынкі і хлопчыкі будуць кожны вечар уключаць калыханку, а нас няма. І мне не хочацца без вас доўга быць, але так хочацца даведацца, як там у выры, і паглядзець на ўсё з вышыні птушынага палёту. У мяне ідэя. Ты застанешся з намі, а мы разам з табой будзем чытаць кніжкі пра падарожжа, пра цёплыя краіны і пра розныя асаблівасці жыхароў планеты. І сваім сваякам ты можаш час ад часу тэлефанаваць, пытацца, як у іх справы. І не трэба цягнуць усе гэтыя сумкі. А ты зможаш выбраць любую цацку. І прысмакамі мы будзем частавацца разам. Вядома. Але я свае трэніроўкі працягну. Добрая ідэя. Трэніравацца, каб быць здаровым і дужым, трэба усім. Дамовіліся. А зараз давайте мультфільм паглядзім. А зараз надышоў час класціся спаць. Бяжыце чысціць зубкі ды мыць тварыкі. А потым адразу кладзіцеся ў ложачкі. Цікавых падарожжаў у снах. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.